не пут не знаем вот сейчас слух мяне это дысципліна так да, сципліна вот янадзето А она слыш тыдзі до дом надо ех чтоміць зямляляч сразу приходіць ну, <как> добрый кон <как> вы на пахаєце езд ездите... його ніхто не во ніто права гор зна права улі Ён усё зна пахама ён людзі пахаюць пахаю, ба аддаю людзям грошы не бяру только гор у жалі коня пакармець што куні голоду